Голосую за кандидата, який зацікаўлены ў развіцці інфраструктуры для людзей з абмежаванымі магчымасцямі. Аб гэтым расказаў Геннадзь Залатароў. Старшыня абласнога грамадскага аб'яднання «Інваліды-спінальнікі» сёння галасаваў на выбарчым участку, размешаным у 61-й гомельскай школе. На прыступках абсталявалі пандус. Людзям з абмежаванымі магчымасцямі павінна быць зручна трапіць на участак. Унутры ёсць і асобная кабінка. Геннадзь Залатароў на інваліднай калясцы чвэрць стагоддзя. Кажа, што актыўна ствараць безбар'ернае асяроддзе для маламабільных грамадзян – важная дзяржаўная задача. І новыя парламентары, якіх сёння выбірае народ, павінны памятаць пра гэта. Кожны чалавек, незалежна ад стану здароўя, паўнапраўны член грамадства са сваімі патрэбамі і магчымасцямі. Всегда участвовал и участвую в голосовании на выборах различных уровней. Ну, считаю, что на сегодня государство делает очень много для решения проблем людей с инвалидностью, их социализации и формированию инклюзивного общества. В 2016 году Республика Беларусь приняла конвенцию о правах инвалидов, и сейчас у нас ведется большая кропотливая работа по ее внедрению в нашей стране.